Што ж, нават калі ніхто, патрэнджу сам, таму што гэта відэа, гэты стрым я збіраюся зрабіць з 2 частак і раздзяліць яго потым на 2 відэа, спампаваць і загнаць менавіта як відэа. Дарэчы, зараз паспрабуем зрабіць адзін фокус. Хаця, калі ніхто не глядзіць, гэта, канешне, цікава. Такое вельмі рэдка бывае. Так, ну што, не ведаю, ці шло нормально, поэтому пачнем спачатку. Прывітанне, даражэнькія. Сёння я зраблю стрым з 2 тэм і праз пэўны час яго, дзень-два схаваю і выкладу як 2 асобных відэа падзелю. Тэмы будуць пра мой канал адна. Даўно збіраўся і трэба гэта зрабіць. Другая тэма будзе пра дармаедскія пратэсты 2017 года. Гэта вельмі недаацэненая тэма у нас у беларускім грамадстве, да і в апазіцыйнай суполцы таксама. Я здзіўлены быў, што гэта падзея, якую большасць памятаюць вельмі слаба. Нават тыя, хто хоць як-то ўдзельнічалі. Итак, пачнем с моего канала. Сейчас я возьму и расскажу вам, дороженькие, что было, что есть, что будет, чем сердце супокоится. Недавно я залез, поглядел, и оказалось, что мой канал с моменту першага загруженага відэа уже амаль 10 гадоў. Самое першае відэа было 18 траўня 2015 года загружанае. В прынцыпе, я наогул не збіраўся тады весці як такавы канал, просто нарваўся на незвычайную ситуацию, як у майго знаёмага кот вельмі ж моцна рэагаваў на таблеткі валер'янкі. І ён так яскрава і моцна гэта рабіў, што па шчырасці, захацелось сняць. І здымаў я тады, не паверыце, яшчэ на кнопачны тэлефон. В опісанні я скіну спасылку на это відэа, гэта будзе цікава. Магчыма. І прыкладна год я не выкладаў нічога. Потым паспрабаваў выкласці яшчэ катоў, а потым я пачаў ездзіць па фэстах, рыцарскіх фэстах. Мне стало цікава паказаць, дзе што є ў Беларусі, на што можна завітаць, щоб правесці добры час. Паступова рух шоў уверх, вельмі туга, але шлі падпісчыкі першы час. А потым я зацікавіўся Украінай і паехаў туды. І вы ведаеце, гэта ж сканчваецца фінансаванне ва ўсіх, я ледзь не забыў. І я, мабыць, буду вымушаны закрывацца. Поверили? Не. Закрываться я не буду, потому что один, кто меня финансовал, был весь час я сам. И вот прикиньте, с того момента, как я выклал первое видео 10 годов тому, все 10 годов я сам себе финансовал. Так что будем працаваць далей. Хотя, конечно же, выраб нават самого простого контенту у выглядзе чытанак, ён патрабуе часу, які можна патраціць і па-іншаму на зарабляне тых же самых грошай. Але траціш іх на гэта. І хочацца убачыць якую-то аддачу. І па гэтаму вельмі радуюся кожнаму не толькі прагляду, а кожнай падабайцы, кожнаму каменту. І па шчырасці людзям, якія са мной все тыя гады былі, я вельмі моцна ўдзячны.
І ніколі не думаў, што асноўнымі тэмамі, якія будуць цягнуць мой канал на працягу ўсяго часу яго існавання, будзе першая гэта украінская тэматыка, а другая гэта моя чытанка. Чытанка «Каханак Вялікай Мядзведзіцы». Дзіўна, але менавіта гэтыя дзве тэмы рухалі мой канал найбольш. Так, многія з гэтых відэа малі, асабліва ў чытанкі, не самыя лепшыя прагляды адносна іншых відэа на маім канале, але яны давалі гэтыя прагляды рэгулярна. Самае цікавае для мяне было, калі я у 23-м годзе вымушаны быў абсалютна не выкладаць ні аднаго відэа, калі я хаваўся, щоб мяне не затрымалі ў Беларусі 3 месяцы, і пры гэтым людзі не адпісвались і глядзелі «Каханка». Украінскую серыю, калі пачалась цяперашняя фаза вайны, Вялікая вайна, як абрэзала. І вось такое здзіўленне. І ведаеце, за гэтыя гады я зразумеў, што гэта занятак, які мне падабаецца, які дае мне жаданне в самых складаных сітуацыях хоць штосьці рабіць і рухацца наперад. Напрыклад, такі перыяд быў з 22-го года, 24 лютага, калі ў выніку нападу з боку Беларусі на Украіну мне вельмі цяжка было в псіхалагічным плане, таму што багата хто і не з маіх сяброў, а з украінцаў іншых пісалі розныя непрыемныя на беларусаў. Я это все пропускаў праз сябе і ввязваўся в размовы, тлумачыў все, што, як і чаму. І щоб не впасть в якую-нибудь дэпрэсію, я рабіў хоць штосьці. Все, што ў мяне хапала сілы, гэта былі чытанкі. На той момант гэта была чытанка «Багам ночы роўныя» Сергея Пісецкага. І вось так нечакана мой канал ператварыўся ў першую чаргу в канал чытанак. Вось я просто не мог ніяк думаць, калі распачынаў весці гэты канал. Хаця кніжным чарвяком я быў заўсёды, чытаць мне падабалось, і я заўсёды мог знайсці штосьці, пра што з мастацкіх, навукова-папулярных ці навуковых твораў большасць людзей не ведае. І мне часам хацелася это данесці іншым, вкупе з астатняй інфармацыяй. І па гэтаму я займаўся менавіта чытанкамі таксама. У мяне, як вы ведаеце, є некалькі глаў кнігі Ніны Стужынскай «Мяцежная Беларусь», є некаторыя главы кнігі пра партызанаў. А зараз я чытаю «Жыццё раззброенага чалавека». Да, завіс, задумаўся. І самае цікавае, што паступова я прыдумаў нават серыю кухарскую, і это заставляло мяне рухацца наперад. Каменты, в якіх людзі патрабавалі: «А калі наступная серыя? Калі?» Яны вельмі рухалі мяне наперад. Гэта тое, з-за чаго мне хацелось не здавацца. Ну і пра то, што кожны дзень ты чакаў, што тебе могуць уламіцца ў хату, гэта таксама не слабая нервовая нагрузка. Вы, магчыма, не ведаеце, але большасць чытанак «Багам ночы роўныя» і маіх кухарскіх відэа, яны сняты глыбокай ноччу. Калі я быў больш-менш упэўнены, што да мяне ніхто не паспрабуе ламіцца, хадзіў в тайнік і прыносіў сваю апаратуру і пачынаў здымаць. Потым заносіў усю апаратуру і падаў спаць.
Я на всякий выпадок не трымаў апаратуру дома, тому што не хацеў, чтобы яе канфіскавалі і хтосьці нажыўся на тым, на чым я працаваў. У мяне тады дома быў толькі тэлефончык Nokia N1 і час ад часу планшет, які я весь час прымерваўся, як там можна так у сцену, щоб якщо просто трындец былі апаратуры, і інфу адтуль не выцягнулі, і не смаглі на яе нажыцца. Вось так і рухаўся мой канал. А вось наконт фінансавання, вы ведаеце, я пачаў задумвацца, што трэба як-то хоць штосьці паспрабаваць і на сваім канале манетызаваць, чтоб хаця б маленькі стымул быў рухацца наперад. Я збіраюсь на будучыню завесці Patreon, магчыма, Buy My Coffee, і рабіць на продаж некаторыя рэчы. Я, дарэчы, в мінулым годзе і так таргаваў тут кнігамі і беларускай сімволікай. Ну, а цяпер вось такія вось рэчы вырабіў. Можна сказаць, што мерч канала – гэта такая класная штучка. Зараз паспрабую паказаць, як гэта павінна выглядаць в арыгінале. Опа! Так што, калі раптам хто захоча замовіць вось такую штучку, баф, альбо кубкі я раблю, міласці просім, зраблю платформу, дзе гэта можна будзе зрабіць. Ну, я думаю, гэта штучка хай будзе, раз я яе ўжо на сябе нацягнуў некаторы час. Ну і, канешне, вельмі хацелось бы, чтоб у мяне за гэты год якім-то чынам набралась 1000 подписчикаў. 1000 подписчикаў яна могла б даць вельмі шмат дадатковых магчымасцяў для майго канала. Напрыклад, гэта можна было б рабіць стрымы з мабільных прылад. Телефон, планшет. Таму што да 1000 подписчикаў гэта магчыма рабіць альбо толькі з ноута, ці в вертыкальным фармаце. Ну, вертыкальны фармат я спрабаваў. Мне здаецца, гэта не вельмі добра глядзіцца. Поэтому вы можете мяне падтрымаць, падпісаўшись, калі раптам вы яшчэ не падпісаныя на мой канал. Ці, магчыма, у будучыні, калі я зраблю, як даставляць людзям свае вырабы, набыць іх у Сакартвела, у Польшы. І я думаю, можна цалкам это адпраўляць і в Украіну будзе, ну і некаторыя, можа, іншыя краіны Европы, Літву, напрыклад. І што для мяне сапраўды важна, гэта каменты. Яны даюць разуменне, што цікава то, што ты робіш, людзям настолькі, што чалавек аж вырашыў напісаць штосьці табе, пару слоў. Ведаеце, мне насамрэч часта хацелось кінуць гэты канал за апошні час, таму што прагляды ўпалі, і я не разумеў, які сэнс рвацца, мантаваць, старацца, прыдумваць, а потым атрымаць 10, 20, 50 праглядаў. І адразу вся матывацыя спадае. Але былі людзі, якія пры этом в каханке пісалі: слухай, ну, калі наступная серія, альбо кроліку, які выйшаў уже, скажем, пару тыдняў таму, пісалі: слухай, дык а наступная серія дзе? Калі? Ты разумеў, што каму-то тваё відэа трэба. Браўся і рабіў. Гэта к таму, чаму важныя каменты. Вось сёння мне прыйшоў на адным з маіх відэа гутаркі з Алексеем Севериненко
хай старий мой знайомий, але тим не менш, з яким я як-то не контактував давно. І просто написав, просто комент, крутое відео. Слава Україні, живе Білорусь. Вітаюся, друг. Ви не уявляєте, як це приємно. Гэта просто огроменный выкид задовольнения в твою кроў. Гормонов задовольнения. Это як быццам бахнуў якого-нибудь наркотычнага сродку. Толькі без гэтай фігні. Ну, вось прыкладна гэта я вам і хацеў сказаць. Па гэтаму вельмі спадзяюсь, што вы падтрымаеце мяне падпіскамі, магчыма, звернецеся за такімі рэчамі. Ну і на Патреоне я разлічваю рабіць відэа, дзе я буду расказваць гісторыі са свайго жыцця. А практыка показала, што, ведаеце, у мяне є што расказаць. Калі паглядзець на сваё жыццё збоку, то яно было досыць цікавае. Можа, не заўсёды ўдалае, не заўсёды прыбытковае, але заўсёды цікавае і не сумнае. Ну вось, як што першая частка, я з ёй развітаюсь. Другую частку я здыму без гэтай штучкі. Сёння, я думаю, будзе даволі кароткі стрым. На гадзіну дакладна не пацянем. Итак, дармаедскія пратэсты. 17 лютага будзе гадавіна гэтай выдатнай падзеі. Як я уже сказаў, вельмі багата хто, я нешта пасля шапачкі выглядаю даволі такі своеасабліва. Ну, вы ж все познали, это я. Правда? І ведаеце, што такое дармаедскія пратэсты? Гэта быў прыняты закон, указ, дакладней, Лукашэнкі, па якому кожны чалавек, які больш 180 дзён не працаваў, але жыў на тэрыторыі Беларусі, ну, дакладней, быў нават грамадзянінам Беларусі, павінен быў заплаціць за то, што ён, як быццам бы, не ўдзельнічае в эканамічнай ніякай дзейнасці, 20 базовых величин. 20 базовых величин, можна нават час паглядзець, сколькі гэта на цяперашні момант. Ну, гэта прыкладна больш 100 баксаў. Разаслана было так званых лістоў шчасця 470 тысяч людям. Закон, указ, дакладней, гэты прымаўся доўга, марудна. Быў на мяжы таго, што яго не прымуць некалькі гадоў, але такі сваім валявым рашэннем чалавек з прозвішчам Лукашенка і імём Александр паставіў: вы мне, гады такія вінныя. Тады велась канкрэтная агітацыя, што ва ўсіх праблемах вінаваты вось гэтыя паразіты, якія сядзяць, не працуюць, альбо працуюць в іншай дзяржаве, потым вяртаюцца, карыстаюцца якімі-небудзь паслугамі дзяржаўнымі, бясплатнай медыцынай, бясплатнай адукацыяй. Яны з вашай кішэні прям так выцягваюць грошы сабе. Ён думаў, што астатнія беларусы пойдуць супраць гэтых людзей, а ён астанецца, як заўжды, белы, пухнаты, так званы бацька нацыі. Хуй-тьфу. Я калі чую пра яго бацька, ці бацька нацыі, мне прям адразу перадзёргвае, хочацца каму-нибудь. Часам бывае не зусім добры. Хаця так, здаецца, і не скажаш, правда? І вось в адзін выдатны момант, зноў жа 17 лютага, людзі не стрымались і выйшлі на першы мітынг у Менску. Вывели на той мітынг кіраўнік прафсаюза РЭП Александр Федыніч і
Микола Статкевич. Ну и там были еще некоторые больш-менш раскрученные люди, вядомыя дакладней в апозіцыйнай тусоўцы. Але большасць пры гэтым партый, рухаў, яны проста праігнаравалі пратэсты гэтыя, лічачы гэта быццам нічым. Чым была адметнасць, в прынцыпе, гэтых пратэстаў? Чаму я пра іх хочу расказаць? У маім разуменні гэта была трэніроўка да 2020 года. Гэта былі першыя пратэсты, якія ахапілі абсалютна ўсю Беларусь. Што гаварыць, калі нават в невялічкім раённым цэнтры Рагачоў выйшлі былі на вуліцу, на плошчу мітынгаваць супраць гэтага 400 чалавек. Гэта раней проста выглядала б як фантастыка. І мітынгі адзін, два, больш разоў праходзілі в самых розных гарадах. А в некаторых гарадах, як, напрыклад, Брэст, это дошло до таго, што мітынга была кожныя выходныя, здаецца, мітынга было ажно 3 штукі. І менавіта тады першы раз перекрылі проезжую частку, вывели на проезжую частку людей анархисты с величезным таким широчезным плакатом. Их потом ловили по всему городу, плакат гэты отобрали, некоторых закрыли вельмі хутка, некоторые хавались и их спрабавали абараняць люди, про это уже амаль ніхто не памятае, але тым не менш гэта было. Яшчэ што важна, што менавіта першы раз в Беларусі масава в розных месцах прогучала «Лукашенко, уходи». Это было не в 2020 годзе масава, а менавіта в 2017 годзе. Яшчэ там быў такі цікавы лозунг, як «Хто наш главный дармоед, наш любимый президент». Ну і розныя крэатыў в выглядзе плакату. Система Лукашенко абсолютно не разумела, что, чему, потому что выходили на эти митинги не только люди, кому дослали письма счастья. Выходили люди с самых разных сфер деятельности. Да можно перелічваць долго, я не буду этим заниматься. Фактично, гэта закрануло, акрамя некоторых, все слои беларускага грамадства. Слои, якія не закранули, гэта былі силовики. Вот здавалось бы, скласці двойчы два не складана. Ты позбавляешься працы, не можешь її знайсці 180 дзён, и ты уже винен державе гроши. Хотя в Конституции написано, что труд это не обовязок, в той Конституции было написано, труд это не обовязок, труд это право. Але ну, Конституция в Беларуси. Туалетный папер. Так было с 94 года. Так оно протягивается и до гэтага. И вот гэтыя люди ніяк не склали двойчы два. Менавіта тады стали затрымліваць не толькі прадстаўнікоў апозіцыйных партый, не толькі арганізатараў мітынгаў, а і ў простых удзельнікаў. Даволі жорстка, на той момант было вельмі шмат відэа пра гэта. Тады ж пачаў расці палітычны сегмент Ютуба нашага беларускага. Скончылись гэтыя пратэсты таксама вельмі цікава. Ну, скончились 25 сакавіка 2017 года. Памятаеце, што тады было? Да, в принципе, ничего особливого. Просто наши белорусы вырашили в Менску отзначить День воли. Подавали заявку организаторы больше, чем тыдзень. И Мінгарвыканкам маўчаў абсолютно, ни так, ни не, ни до пабачэння. И за дзень до гэтай падзеі выдали дозвол на митинг. Тут у меня одразу было закралось подозрение, что-то тут не так. А що раптом в апошні день яны вырашили
перафарматаваць сваё рашэнне. А плюс до таго ж некаторыя мне знаёмыя сталі прям фота і відэа дасылаць. На той момант уже у мяне быў не кнопачны телефон. Я пабачыў нейкія дзіўныя машыны паўвайсковага выгляду спачатку, потым залез, пашукаў, оказывается, ох, аўтазакі, ох, унутраныя войскі, а чого ж їх так тягнуть-то в Менск? А що здарилось? Ну, мітинги ж дозволені так. А потім з одного двора мені дослали фотку, в яким стояло 3 водомета. Ух, як цікаво! Так мітинг ж дозволений, ну дозволений ж мітинг, ну, що ви здурели, навошта гэта? Хутка даведались, навошта гэта. Мітинг на 25 сакавіка разогнали по всіх правилах, ровно так, як потім робили у 20-м годі. Затрымана было 700 чалавек. Менавіта тады, дарэчы, і паспрабавалі па білінгу сотавай сувязі знаходзіць людзей, якія ўдзельнічалі ў мітынгах антыдармаедскіх пратэстаў. Наколькі я памятаю, масава паспрабавалі выкарыстаць гэту схему маладзечна. Самы першы раз. І в чым жа для мяне, акрамя таго, што это ахапіла всю Беларусь, і што патрабавалі сыходу Лукашэнкі, в чым жа адметнасць яшчэ гэтых мітынгаў? А в тым, што яны паказалі былі, што прадстаўнікі сілавых органаў, яны не атасамляюць сябе з грамадствам. Яны лічаць, што яны нейкія крышачку іншыя. У іх не склалась двойчы два, яны не падумалі, што гэта не тыя мітынгі, якія трэба разганяць. Загадали. Тумблерчик хлоп, мозг выключили, воткнули антенку, якая прямая команды. И наперед! Всем, блин! Ну, блин, что тут можно сказать? Выдатные люди, правда? И гэта, на жаль, вельмі чётка показывала, что все спробы с ими размаўляць у 20-м годзе, яны ні пра што. Это не тыя людзі, якія складуць двойчы два і штосьці паслухаюць, уключаць некую логіку. Так і аказалось. Людзей з сілавога блока, якія якім-то чынам паспробавалі звольніцца, сайсці з этой сістэмы в той час, і же ж былі адзінкі, рэальна. Таму што выключаны тумблер мозга, чтоб не думаць, вставленая антенка для ўспрыняцця каманд і выканання рэфлексаў. Это все, что трэба. Зато за гэта табе, якщо заробак будзе так нічога, кватэрка, можа яшчэ якія бонусы. І пенсія в 40 с невеликим годов. Вы ж не трэба пахаць до 60 з чым-то годзікаў. Здаецца, на дадзен момант 62 годов. 40 годов ты пенсію будешь маць. І пенсія-то большая будзе, чым у звычайных людзей. А гэтыя хай придурки пашут, да, кормовая база. Я буду пенсію атрымоўваць і таксама пахаць, ну, толькі ўжо там, дзе захочу. Альбо дзе скажуць. Буду маць двойны доход. О, правда, класна. Навошта мне ўключаць мозг? Вось гэта менавіта та прычына, па якой я лічу, што дармаедскія пратэсты незаслужана забытая сторонка нашай навейшай гісторыі. Яна, па сутнасці, вельмі чётка показывала і то, што такое сілавыя ведомствы, як яны будуць весці себе. І тое показывала, што людзей, якія незадаволеныя сістэмай Лукашэнкі, вельмі шмат па ўсёй Беларусі. Менавіта пасля гэтага праз некаторы час і пашлі пратэсты супраць акумулятарнага завода ў Брэсце, экалагічныя пратэсты ў Светлагорску, якія цягнуліся таксама вельмі доўгі час. Плюс да таго ж выходзілі ўсё ж людзі рабочыя в першую чаргу на гэтыя мітынгі. І то, што на іх не звярнула ўвагу апазіцыйная супольнасць, гэта, на жаль, вялікі мінус, таму што
Памятаеце, як у 20-м годзе все хацелі, щоб рабочыя пачалі ладзіць страйкі. Але тут узнікала пытанне, акрамя натуральнага адбору адмоўнага, щоб людзі паслухмяныя працавалі на крупных прадпрыемствах, быў яшчэ адзін цікавы ўспамін. А калі мы баставалі, вы ж нас не падтрымалі. А чаму? А навошта тады нам зараз? Як бы там ні было, гэта грала сваю ролю. Тым больш, насамрэч, гэта не я сам прыдумаў, я якраз тады працаваўшы на адным з прадпрыемстваў у Гадзаўскім райпо. Я проста чуў, як размаўлялі на тэму пратэстаў людзі, звычайныя работнікі, якія там працавалі. Амаль все былі супраць Лукашэнкі, нават закідаюць, што пенсіянеры за Лукашэнку былі. Ведаеце, я чуў ад некаторых працуючых пенсіянераў там, што, зараз жа горш, чым пры Савецкім Саюзе. Пры Савецкім Саюзе дзесьці хоць якую-то праўду цяжка, але можна было знайсці. А зараз жа абсалютна нічого. Зараз ты ніхто і зваць тебе ніяк. Не, пшоў нафіг. Нават гэтыя людзі так гаварылі, але самі ні ў чым удзельнічаць не гатовыя былі. Сачылі за пратэстамі, праз некаторы час перасталі сачыць. Ай, ходзяць яны там і ходзяць, ды што яны выхадзяць? Рабілі б уже штосьці іншае, а то ходзяць, ды ходзяць. На жаль, вот так ситуация складывается, и поэтому, я думаю, каждому варто узгадать 2017 год, конец зимы, весну. И буду удзячны, калі напишите в комментах мне, а что тады рабілі вы? Як вы памятаеце тыя пратэсты? Плюс, конкретно для мяне гэтыя пратэсты былі важныя яшчэ і іншым чыннікам. Многие у нас в городе вельмі шмат людей ездила на заробки в Россию. Некоторые в Польшу. Но официально гэтые люди не працавали. При этом люди привозили гроши, якія тратили в Беларуси, будовали домы, купляли машины. Машины же не купляли в России. Их купляли на авторынках в Беларуси. То есть гэта шли податки. Вучили своих детей, купляли шмотки, ежу. Сказать им, что а что вы в экономичной деятельности не удельничаете? Это было такое в твар. Это было просто непавага. И когда говорят, что протесты антидармаецкие это чисто экономичные протесты, насамрэч это только частка правды. Так само, как и 20-го года, это были протесты людзей, якіх зняважылі, папралі іх гонар. І я бачыў усіх людзей, якія ні ў кого нічого не прасілі, зараблялі сваёй працай, а ім пісьма шчасця, вы грошы павінны, вы дармаеды. Я могу сказать, что из всех людей, а это несколько десятков, кому прислали письма счастья, только один вельми своеасаблівы чалавечак заплаціў быў гэтыя грошы. Па гэтаму, акрамя пратэстаў, яшчэ і быў ігнор гэтай ініцыятывы. А разгон пратэстаў на 25 сакавіка, калі быў мітынг фармальна дазволены, гэта вельмі моцна скалыхнуў мяне самога. І менавіта тады я падумаў, ё-моё, што это за фігня? Насамрэч тады яшчэ не быў так ужо зусім, што трэба штось з гэтым рабіць. І прытым я ўжо на той момант цікавіўся, ведаў, што такое дзень волі, і у мяне проста не складвалось двойчы два, як за гэта можна біць, да яшчэ крычаць пра некую здраду дзяржаве, спробу дзяржаўнага пераварота. Менавіта гэта быў першы штуршок в бок таго, чтоб я за 2017 год перайшоў на беларускую мову.
Ну, вось так вось, даражэнькія. В прынцыпе, все, што хацеў расказаць, я расказаў. Зараз зірну тие якія-небудзь каменты. Нема каментаў чамусьці. Ну ладно, сёння, выходзіць, я позна анансаваў. Што ж, раз няма каму адказаць на пытанні, а расказаў я ўсё, то да пабачэння, даражэнькія, да новых сустрэч. Ну, як я сказаў, праз пэўны час гэта відэа знікне і з'явяцца два асобных відэа. Адзін пра мой канал і адзін пра дармаедскія пратэсты. Калі спадабалось, зрабіце вось так, паставьте падабайчку, калі ласка, і напишите, што я пытаў у каментах. Мне реально вельмі цікава даведацца, як вы памятаеце гэтыя пратэсты. Ну, альбо калі не ведаеце што, просто напишите. Дзякуй, што не здаешся, што працуеш. Чакаем новых відэа. Да пабачэння.